Файный день для поездки. Так, цудовный. Блакитное небо, буйнокалиберная зброя. Лепшим у офисе. На выход! Треба швы на класці. Добра, калі і завтра будзе трэба. Прэзідэнт уключыў наркакартэлі ў спіс тэрарыстычных арганізацый. Хочаце ісці да канца? Мае ж рукі будуць у брудзе. Дапаможаш развязаць вайну? З кім? З усімі. Мне патрэбны верталёты, ударная каманда, дроны. Дзе пераварот? Мексіка. Дзярмовы жарт. Гэта твой брат? Не хачу забіць прыбіральшчыка. Картэлі ўжо дзяруць адзін аднаму горлы. Таямніцу не ўтрымаць. Кладзіцеся! Удачы. На маім баку удача памірае. Сікарыя. Дзень салдата. Адьёс. Глядзіце па-беларуску.